хотел от Кати такую дзяўчыну, никто не хотел брать замуж. Тому дзяўчаткі стараліся, кожная ж хотела выйти замуж. Ткалі, все гэта складвалі ў сундукі, і потым з гэтым добром выходзілі замуж. Яшчэ наша вёска знакаміта такія вядомыя іканапісцы браты Гераковы. Яны жылі ў канцы 19 стагоддзя ў нашай вёсцы і пісалі вельмі прыгожыя іконы. Вось у нас яны таксама ёсць. Шмат наших бабіцкіх ікон знаходзяцца на выставе ў Ветцы у музеі стараабрацтва. Яшчэ шмат бабіцкіх ікон знаходзяцца ў Чачэрску у ратушы ў музеі. І вось калі вы будзеце там на экскурсіях, то ведаеце, што там вельмі шмат наших бабіцкіх ікон. Браты Гераковы таксама распісвалі ўсіх храмы, якія былі паблізу ад нашай вёскі. Гэта у вёсцы Фёдоровка была царква. Я потом все вам расскажу. Як мы датуль дадзім, я вам усё потым раскажу. Вось у царквах яны таксама распісвалі купалы, распісвалі прыгожыя іконамі усе сцены, абразы самі пісалі. І у кожнай сялянскай хаце, нават да цяперашняга часу, застаўся чырвоны вугал. Ведаеце, што гэта такое? Гэта месца ў хаце, у якім знаходзяцца іконы. Чаму ён, дзеткі, зваўся чырвоны? Па-першае, чырвоны колер – гэта колер абярэг. І з даўніх часоў, калі нараджала дзіцятка ў сям'і, матулька на ручку дзіця павязывала чырвоненькую стужачку. Гэта рабілі для таго, каб дзіця расло, не баялася ўроку, каб не маглі яго зглазіць, каб яно здаровенькае расло. Таму павязвалі такую чырвоную стужачку. Зараз таксама матулькі шмат каму павязваюць. Ёсць сярод вас хто, у каго павязана на ручцы? Нема? Нема. Вось, это таксама абярэжак. Усе іконы заўсёды пакрываліся рушніком. Рушнік саматканы, і на ім прыгожыя чырвона-белыя узоры. Гэтым рушніком, дзеткі, нельга было выцірацца, таму што лічылася, што гэтыя рушнікі – гэта адзенне для божанькі, і ім нельга было выцірацца. А выціралі твар, рукі